бэйбус малянятам. Вітаю, сябры! Спадзяюся, вы ўжо спампавалі файл пад гэтым відэа, у якім знайшлі новую гульню. Дзве лялькі, хлопчык і дзяўчынка, і адзенне для іх. А каб пагуляць з імі, нам трэба выразаць, размаляваць і даведацца, як жа правільна называецца адзенне. Мы памятаем, што ў нашай шафе жыве вельмі шмат адзення. Але як гэта ўсё называецца? Давай разбірацца. Так, пачнем з хлопчыка. Размалюем яго і акуратна выражам. А цяпер адзенне. Давай пачнем з нагавіц. Іх мы надзяваем на ногі, мы іх яшчэ называем штаны. Гатова. Надзяваем. Далей кашуля. Яна з рукавамі, няхай будзе чырвоная. Надзяваем кашулю. Цяпер швэдар. Яго яшчэ называюць світер. Давай зробім яго зялёным. Ён без маланкі і без гузікаў надзяваецца праз галаву. Выдатна. А зараз дзяўчынка. Размалюем, выражам і пачнем апранаць. Вось сукенка. Яе носяць дзяўчынкі. Няхай будзе ружовая з белымі гарошкамі і жоўтым бантикам. Надзяваем. Цяпер кофта. Няхай будзе блакітная з маленькім ружовым сэрцайкам. У кофты ёсць маланка, таму яе лёгка апранаць. Спадніца. Зробім яе зялёнай. Яна таксама для дзяўчынак. Прымерым. Выдатна. Далей цішотка. Яшчэ яе называюць майка. У яе кароткія рукавы. Надзяваем. Малайцы, мы ўсё зрабілі. А цяпер давайце пагуляем у чароўную гульню з малянятамі. Нашы маляняты Б, Д, У ўжо трымаюць картку са словам. Давайце паспрабуем прачытаць. Ці-шот-ка. Цішотка! Так, трэба яе знайсці. У цішоткі кароткія рукавы. Шукаем. Вось яна. Надзяваем. О, які прыгожы феерверк! Мы адгадалі! Паглядзім наступнае слова. Кашуля. Кашуля! Яна з рукавамі. Шукаем. Цудоўна! Новая картка. Спадніца. Спадніца! Яна для дзяўчынкі, памятаем. Шукаем. Вось яна! Цудоўна! Далей нагавіцы. Нагавіцы! Памятаеш? Надзяваем на ногі. Знайшлі! Так, наступная картка. Сукенка. Сукенка! Адмыслова для дзяўчынкі. Вось яна! Прыгожая! Далей швэдар. Швэдар. Так, без маланкі і без гузікаў. Дзе ён? Вось. Выдатна. Чытаем новае слово. Кофта. Кофта. У яе ёсць маланка. Знайшлі. Цудоўна. Малайчына. Выдатная гульня. Паглядзі, якія радасныя маляняты, яны вельмі табою ганарацца. Цяпер ты ведаеш назвы адзення. Мы яшчэ абавязкова сустрэнемся і пагуляем з малянятамі. А пакуль можаш гуляць са сваімі лялькамі і апранаць іх, як захочаш. А ведаеш, што акрамя адзення яшчэ ёсць вопратка, бялізна, аксесуары, абутак. Таму беражы свае лялькі. Мы яшчэ будзем з імі гуляць, будзем яшчэ іх апранаць. А
цікава, што апранута на табе зараз. Ты ўжо ведаеш, як называецца тваё адзенне, таму напішы нам у каментарах, хай бацькі дапамогуць табе. Нам вельмі цікава. Бэйбус малянятам.